Сёння ў нашай хаце срака ўладу захапіў дыктатар. Гэй, хопіць маўчаць, выходзім гуляць. Выйдзі з плакатам зранку, стань на ганку, ці як можаш з вячора, хая аплупіць вочы ўдзень і ўночы, каб не меў часу паспаць. Маршы ладзім мы ўжо лоўка, час даціснуць забастоўкай. Гэй, кінь працаваць, будаваць не ламаць, стварай заторы зранку, ліхаманка, хай дубасіць фашыстаў, шахтары, праграмісты, мы садыстам не дамо ні рубля. Пакуль жывы беларусы, не даруем, не забудзем, можаш твар свой хаваць, здолеем адшукаць. Можаце бегчы ўсе вы, хоць Расею, хоць давіць у Ростов, той годзе ілюзій, годзе там вас знойдзем, кожны адкажа за кроў. 20 год чакалі людзі, калі жыць як людзі будзем. Гэй, хопіць чакаць, трэ ўладу мяняць. Пэўна, нам будзе цяжка на пачатку, але нам толькі пачаць, мы зробім усё як трэба, скінем дзеда, не дамо край свой прадаць. Шановні глядачі, дякуємо за ваші коментарі, за ваші подобайки, за тое, што дзеліцеся нашымі відэо ў сацыяльных